Молитва Анёл Панський з папом Францішком. Площа Святого Петра. Неделя 29 студеня 2017 года. Дорогие браты и сестры, день добрый. Літургія сённяшняй нядзелі прапануе нам паразважаць над благаслаўленнямі, якімі распачынаецца доўгае казанне, так званае Нагорнае, Вялікая хартыя Новага Запавету. Езус паказвае Божую волю весці людзей да шчасця. Гэтае пасланне ўжо прысутнічала ў прапаведаванні прарокаў. Бог блізкі да бедных і прыгнечаных і вызваляе іх ад крыўдзіцеляў. Але ў гэтым сваім казанні Езус ідзе асаблівым шляхам. Ён распачынае словам «благаслаўлёныя», што значыць «шчаслівыя», працягвае акрэсліваючы умовы для таго, каб быць такімі, а завяршае пэўным абяцаннем. Прычынаю благаслаўлення або шчасця не з'яўляецца вызначаная умова. Напрыклад, убогія духам, засмучаныя, прагнучыя справядлівасці, тыя, каго пераследуюць, а наступнае абяцанне, якое належыць з верою прыняць як Божы дар. Зыходны пункт – цяжкія умовы дзеля таго, каб адкрыцца для Божага дару і наблізіцца да новага свету, да валадарства, абвешчанага Хрыстом. Гэта не нейкі аўтаматычны механізм, але гэта шлях жыцця на ўзор Пана, дзякуючы чаму на рэчаіснасць цяжкасцяў і ўціску можна глядзець з новай перспектывы і перажыць яе паводле навяртання, якое адбываецца. Немагчыма стаць шчаслівым без навяртання да такой ступені, каб цаніць Божыя дары і жыць імі. Я спынюся на першым благаслаўленні. Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Убогі духам – гэта той, хто засвоіў паўчуцці і паводзіны тых бедных, якія ў сваіх умовах не абураюцца, але ўмеюць быць пакорнымі, паслухмянымі, гатовымі прыняць Божую ласку. Шчасце бедных, убогіх духам, мае падвойнае вымярэнне у адносінах да дабротаў і ў адносінах да Бога. У адносінах да дабротаў, да матэрыяльных дабротаў, такое духоўнае убоства – гэта цвярозасць. Не абавязкова адмаўленне, але здольнасць знаходзіць задавальненне ў асноўным, дзяліцца, здольнасць штодзённа зноў і зноў здзіўляцца таму, наколькі добрыя ўсе рэчы, не абцяжарваючы сябе неўтаймаваным спажывальніцтвам. Чым больш маю, тым больш хачу. Чым больш маю, тым больш хачу. Гэта і ёсць неўтаймаванае спажывальніцтва, а гэта забівае душу. Мужчына ці жанчына, якія паводзяць сябе паводле прынцыпу «чым больш маю, тым больш хачу», нешчаслівыя і ніколі не будуць шчаслівымі.
У адносінах да Бога гэта праслаўленне і прызнанне таго, што свет — гэта благаслаўленне, і што ён не заснаваны на творчай любові Айца. Але гэта таксама адкрытасць перад ім, паслухмянасць ягонай уладзе. Ён пан, ён вялікі. Не я вялікі ад таго, што маю шмат рэчаў. Гэта ён. Ён, які пажадаў гэты свет для ўсіх людзей і пажадаў яго дзеля таго, каб усе людзі былі шчаслівымі. Убогія духам — гэта хрысціянін, які не пакладаецца на самога сябе, на матэрыяльныя багацці, не настойліве на ўласных поглядах, а з павагою слухае і ахвотна падпарадкоўваецца рашэнням іншых. Калі б у нашых супольнасцях было больш убогіх духам, тады было б менш падзелаў, супярэчнасцяў і спрэчак. Пакора, як і любоў, гэта асноўная цнота для сумеснага жыцця ў хрысціянскіх супольнасцях. Убогія у гэтым евангельскім сэнсе становяцца тымі, хто ні на хвіліну не забываецца пра мэту нябеснага валадарства, дапамагаючы ўбачыць, што яно ўжо дае парасткі ў братняй супольнасці, дзе на першым месцы дзяленне маёмасцю. Менавіта гэта я хацеў бы падкрэсліць. Ставіць на першае месца дзяленне маёмасцю. Заўжды мець адкрытае сэрца і адкрытыя рукі. Не закрываць іх. Закрытае сэрца — гэта маленькае сэрца. Яно нават не ўмее любіць. Калі ж сэрца адкрытае, яно ідзе шляхам любові. Панна Марыя — узор убогіх духам і першая з іх, таму што была ва ім паслухмяная волі Пана. Няхай дапаможа нам цалкам даручыць сябе Богу, багатаму міласэрнасцю, каб Ён напоўніў нас сваімі дарамі, асабліва сваім шчодрым прабачэннем. Angelus Domini, nunciavit Mariae. Et concepit de Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. Ut efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo annunziante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem imis et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucea Teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini.
qui feci celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari, Дорогі, cari дорогі fratelli e брати і sorelle, сестри, come vedete, ви sono бачите, arrivati що gli прибили invasori. захопники. Sono qui. І вони тут. Si celebra Сьогодні oggi відзначається la giornata Всесвітній день mondiale хворих dei на malati проказу. di lebbra. Questa Эта malattia, хвороба, pur essendo хоч тепер in і regresso, зменшилася, è ancora усё яшчэ сярод tra le più найбольших temute e небяспечных colpisce i più poveri і поражае самых бедных і marginali. адкінутых. È importante Вельмі важна lottare змагацца з contro гэтою questo пошасцю, morbo, ma anche але таксама з contro le дыскрымінацыяй, discriminazioni што che ўзнікае succederà. з-за яе. Incoraggio Я quanti падтрымліваю sono людзей, impegnati nel якія soccorso займаюцца e дапамогою nel тым, reinserimento каго sociale закранула di persone хвароба colpite Гансена, del і male іх di сацыяльнай Hansen, per le quali рэабілітацыі, assicuriamo la запэўняючы nostra іх preghiera. у нашай малітве. Saluto con Я affetto з tutti любов'ю voi, вітаю усіх вас, venuti якія da прибылі з diverse розних парафій parrocchie Італії d'Italia e di і з altri інших paesi, країнів, а come так само pure le рухи і associazioni e i групи. gruppi. In particolare Особливим чином saluto вітаю gli студентів з studenti Мурсії di і Murcia Бадахоса, e Badajoz, молодь giovani з di Більбао і вірників з e i fedeli Кастельйона. di Castiglione. Saluto Я i вітаю pellegrini di пілігримів Reggio з Реджо Calabria, Калабрія, Castellini Кастеліри e il і gruppo, сицилійською групу e il gruppo siciliano Національного батьківського dell'Associazione об'єднання. Nazionale Genitori. Vorrei Я anche ще раз rinnovare хочу la mia нагадати про vicinanza мою alle близькість popolazioni до жихарів Центральної dell'Italia Італії, centrale, che які ancora усьо яще soffrono пакутують le від наступствів conseguenze del землетрусу terremoto e і delle тяжких difficili умов надвор'я. condizioni atmosferiche. Non manchi a Нехай questi у nostri гэтых наших fratelli e братоў і sorelle сясцёр il не будзе costante недахопу у sostegno пастаяннай дапамозе delle установаў istituzioni і e ў la супольнай comune салідарнасці. solidarietà. E per favore, Вельмі прашу, che каб qualsiasi ніякія tipo di бюрократія burocrazia не прымушала іх non li чакаць, faccia а потым aspettare пакутаваць. e ulteriormente soffrire. Mi rivolgo Цяпер я звяртаюся ora да a вас, voi, юнакі і ragazzi дзяўчаты з e каталіцкага ragazze dell'Azione дзеяння, Cattolica. Delle з parrocchie парафій і e delle каталіцкіх scuole школаў cattoliche di Риму. Roma. Quest'anno Сёлета accompagnati разам з кардыналам dal cardinale Вікарієм vicario. Siete ви venuti завершаєте al караван termine міру, della carovana della pace, девіз il cui якого slogan è «Охопленные миром». circondati di pace. Bello lo slogan. Пригожий девіз. Grazie per la Дякую vostra за вашу presenza e присутність per il vostro і за ваші generoso віддані impegno намагання nel для costruire побудови una громадства società di міру. pace. Adesso Тепер же усі tutti разом ascoltiamo послухаємо il послання, messaggio che i vostri якое ваші amici сябри qui тут, accanto a побач me со мною, ci нам прочитають. leggeranno. Caro Papa Francesco, oggi noi ragazzi della CR siamo qui insieme a te, ai nostri genitori, educatori e amici, per gridare alla nostra città e al mondo la nostra voglia di pace. Quest'anno, insieme ai bambini e ragazzi di tutta l'Azione Cattolica Italiana, abbiamo riflettuto sul Vangelo delle Beatitudini e su come ciascuno di noi possa essere beato, felice. Veniamo qui, sotto le tue finestre, avendo nel cuore due slogan: circondati di gioia, circondati di pace. Il primo è quello che ci accompagna in questo anno associativo,
alla scoperta del mondo del circo e della sua comunità, dell'impegno e della costanza che gli artisti mettono nel realizzare le loro esibizioni, a partire dai propri talenti, del loro essere comunità e famiglia. Il secondo è quello su cui riflettiamo in questo mese di gennaio, in cui siamo chiamati a riconoscere le tante e diverse abilità di ogni persona, che sono una ricchezza per tutti. Come ci hai ricordato, la gioia di un sorriso è un passo verso la pace, è un segno di non violenza attiva. Come nel circo, vogliamo accogliere sotto il nostro tendone tutti i ragazzi che non sono fortunati come noi e che vivono con tante difficoltà, per donare loro la gioia e la sicurezza della grande famiglia, che è la nostra Chiesa. Come piccolo segno abbiamo raccolto un po' di fondi destinati ad una casa famiglia della nostra Caritas diocesana, che accoglie giovani mamme in difficoltà e i loro bambini, e all'associazione Il Tappeto di Iqbal, che a Napoli si occupa di aiutare i giovani della città e le loro famiglie attraverso interventi sociali e progetti educativi sul territorio. Caro Papa, questo per noi è un anno davvero speciale. Festeggiamo i 150 anni dell'Azione Cattolica. È un grande traguardo, ma soprattutto una bella storia ancora tutta da scrivere. Una storia sempre al servizio della Chiesa e in ascolto della parola. Speriamo che tu possa accompagnare sempre la nostra associazione, guidarci con il tuo esempio e sostenerci con la tua preghiera. Saremo qui tutti insieme il 29 aprile per celebrare con te questo nostro anniversario. Caro Papa, ricordati sempre che l'ACR ti vuole bene e che prega per te. Non farci mancare mai il tuo affetto e aiutaci a circondare il mondo di gioia. Ti vogliamo bene. Ed ora vengono lanciati i А цяпер palloncini, будуть simbolo di випущені pace. повітряні шарики, символ міру. Ecco, simbolo di pace. Символ міру. A tutti auguro, Усім жадаю доброї неділі, auguro жадаю міру, pace, покори, umiltà, згоди у ваших condivisione сім'ях. nelle vostre famiglie. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Калі ласка, не забывайцеся моліцца за мяне. E arrivederci. Смачного обіду і до побачення.